Ці ведаеце вы, што каля 99% усёй нафты ў Беларусі здабываюць у Гомельскай вобласці? Прамысловая здабыча чорнага золата ў краіне пачалася ў далёкім 1965 і па-ранейшаму сканцэнтравана ў раёне Прыпецкага прагіну. На тэрыторыі нашага рэгіёна большая ў Беларусі колькасць свідравін – каля 1000. І зараз актыўна вядуцца сейсмавыведачныя работы. У гэтым годзе іх аб'ём павінен дасягнуць рэкордных значэнняў. Самая моя Гомельшина.